Янка Купала, Паўлінка. Акт 1. З'ява 11. Паўлінка Агата. Паўлінка. Але ж калі я яго люблю, цётачка. Агата. Мала што, дзеткі, тудэма-сюдэма любіш яго, але калі бацька не хоча, дык падумай, што людзі скажуць, як супроці волі старых пойдзеш. Паўлінка. А што нам людзі? Яны ж з ім жыць за мяне не будуць і па маёй смерці за мяне пакутаваць не будуць. Пагавораць ды перастануць, як намазоляць языкі. Агата. Як уважаеш, мае дзеткі, што ж я тудэма-сюдэма, нічога не дараджу. Паўлінка, заламаўшы рукі на каленях. Калі ён такі добры, такі разумны, што і сказаць не магу. Агата. Усе яны добрыя, пакуль не ўбярэ каторы дзяўчыны ў свае рукі, а як убярэ, тады на іншы лад тудэма-сюдэма зайграе, а ты танцуй пад яго дудку. І мой, пакуль толькі сватаўся да мяне, патульны быў як цялё, а як ажаніўся, дык праўдзівым ваўком зрабіўся. Паўлінка, як бы не зважаючы на гаворку Агаты. Кніжкі мне прыносіў, хораша так аб усім расказваў, як трэба жыць, як людзей трэба ўсіх любіць, і шмат чаго. І любіць жа ён гэтых людзей зусім неяк не так, як мы іх любім. Гэта ж трэба ведаць, столькі мой тата на яго ўсякай дарэмшчыны нагаварыў і ачарніў, а ён хоць бы што. Ведама, кажа чалавек, яму нешта абышло ці не спадабалася, дык і помстуе. У нас, кажа, усё ідзе не так, як трэба. Людзі, кажа, у нас як звяры. Адзін на другога кідаюцца, адзін другога цкуюць, пад'юджваюць, ненавідзяць адзін другога. Змалку дзён, кажа, прывыкаюць у ненавісці жыць. Змалку дзён іх да гэтага вучаць і дома, і за домам. Сляпыя, кажа, усе, сляпыя. Адзін на другім не маюць ніякай літасці, хоць усіх душаць зверху усялякія пошасці ды злыдні. Агата. Чула аб ім не раз. Вельмі ўжо, кажуць, тудэма-сюдэма разумны і добры ён. Паўлінка, ажывіўшыся. А што ж, ці не праўда? І ўсё было б добра, каб не гэты тата, хоць немаведама, што рабі з ім. Агата. Трэба, дзеткі, пачакаць. А ну ж тудэма-сюдэма ліха перамеляцца, і ўсё добра будзе. Паўлінка. 3 год, цётачка, чакаем, і нічога не выходзіць. 3 год трасуся і выглядаю той часінкі, каб толькі з ім пабачыцца. Павешуся, цётачка, павешуся, калі мяне з ім разлучаць. Агата, хрысцячыся. Мёйца, сына, тудэма-сюдэма, што ты, Паўлінка, пабойся Бога гэткія рэчы гаварыць напроць ночы. Тьфу, матачка найсвеншая. Паўлінка, паказваючы. Калі тут, цётачка, так пад сэрцам баліць, што і жыць не ў магату, такі ён міленькі, такі прыгожанькі, такі паслухмяны. Заглядзеўшыся ўдаль. Калі яшчэ з татам былі яны добра, прыйдзе, бывала, вады за мяне прынясе, дрэўкі нашчапае. Не глядзіць на тое, што калісь вучыўся, а цяпер сам вучыць большых і меншых.
ніколі ад яго слова благога не чула. Так, ведаеце, цётачка, і хочацца з кім-колечы аб ім гаварыць і думаць без канца і пачатку. І чаму я такая несчастная? Са слязьмі. Бацька родны хоча мяне адарваць ад таго, хто мне цяпер мілей ад усяго чыста, жыцця, хаты роднай, цэлага свету. І чаму ж я такая несчастная? Агата, тулячы да сябе Паўлінку праз слёзы. Ціха, мая дзеткі, ціха, не гаруй, не маркоцься, міленькая, вельмі. Неяк жа ды будзе, Бог найвышэйшы тудэма-сюдэма, міласэрны, б тваёй тут цяжанькай долі не забудзецца. Паўлінка, як бы збудзіўшыся. А няхай сабе будзе, што мае быць. Я свайго такі даб'юся, або згіну, каб і следу не засталося. Агата. А ўсё ж такі скажы мне, дзеткі, чаму так твой тата на яго заеўся? Паўлінка. Бо якім з мужикоў? З'ява 12. Паўлінка, Агата, Сцяпан, Пранцізь. Пранцізь за дзвярыма. Глупства вось сюда, нідзе падзелася. Я знаю, собственно, дамоў уцекла пані Дабрудзею. Сцяпан, уваходзячы ў хату, а за ім Пранцізь. І трэба было ж свату так дрэнна яе прывязаць, ды ў гэткую яшчэ цемру. Агата, усхапіўшыся. Каго прывязаць? Пранцізь. Кабылу, пані Дабрудзею, уже ж не цябе вось сюда. Агата. Ды где ж кабыла? Пранцізь, дастаючы пляшку. Собственно, няма кабылы. Дзе была? Вось сюда, пані Дабрудзею. Агата, падбягаючы да Пранцізя з кулакамі. Дык чаго ж ты, тудэма-сюдэма, не свянцоная костка, рассеўся у сваёй хаце? Пранцізь, пацягваючы з бутэлькі. Глупства вось сюда. Пашвенцім, собственно, пані Дабрудзею, калі не свянцоная. Агата хоча вырваць пляшку, Пранцізь не дае. Вот я цябе зараз, тудэма-сюдэма, як высвінчу гэтай пляшкай па галаве, дык і сваіх не пазнаеш, няшчасны ты вось сюда. Галосячы. А Божа ж мой, бацюхна мой, на што мяне пакараў гэтай тудэма-сюдэма п'яніцай, гэтай недарэкай, гэтай куксамордай, гэтай. З'ява 13. Тыя ж і Альжбета. Альжбета убягае, трымаючы ў руцэ клінок з тварагом. Што гэта ў вас тут парабілася, мае міленькія? Паўлінка. Кабыла дзядзькава ўцякла, ці хто ўкраў? Ідзе, садзіцца на ложак і шые. Альжбета да Пранцізя. Дык чаго ж, сватка, чакаеце? Бяжыце скарэй дамоў, пэўна там. Гэта ж ёй не першыня. Агата. Ці ж гэту тудэма-сюдэма трухлявую калоду зрушыш з месца? Сядзіць жа вось Анцыхрыст, каб яму моль пяты пабіла, і з месца не скранецца. Сцяпан, закурваючы люльку. Супакойцеся, свацця, нідзе яна дзенецца. Каханенькая, родненькая, яна дома, напэўна, дома.
Агата. А сват тудема-сюдема, не сунься сваім носам туды, куды цябе не просяць. Да Пранціся. Ідём, чуеш ці не? Пранцісю стаючы. Глупства, пане добродзею, глупства. Мае мозги спрытныя. На табе вось сюда поеду, собственно, домов. Агата, выводячы Пранціся. Бывайце здаровы, пахвалёны Езус. Падла гэты ламака, нарабіў работы. Выходзяць за імі Альжбета з клінком. З'ява 14. Паўлінка, Сцяпан. Сцяпан. Ох, і даюцца ж гэтыя сваякі ў знакі. Але дзякую Богу, дзве дзюркі в носе і сканчылося. Ужо пазбыўся. Паўлінка. А даўно гэта таткаў гняды ўцёк з лужанкі, і татка дамоў пехатой прытрапаў. Сцяпан. Што было, тое сплыло, і болей каханенькае родненькае не будзе, як кажуць людзі. Паўлінка. Паглядзім, заўтра кірмаш. Сцяпан. Не бойся, каханенькая родненькая, я кабылу злаўлю, але і ты глядзі, каб мне таго зяця злавіла, аб якім я табе сягоння гаварыў. Паўлінка. Што ён, конь ці вол, каб я яго яшчэ мела лавіць? Сцяпан. Ні конь і ні вол, а так сабе, дойная жывёліна. Паўлінка. Дык, татка, яго і дойце, калі ён для вас такі дойны, а я і не думаю. Сцяпан. Нічагутанькі, каханенькая родненькая, надумаешся, ваша, як пакармлю бярозавай кашай. Вось толькі каб пагода была добрая, а то казаў ён, што на кірмаш не паедзе, калі будзе дождж ісці. Паўлінка. Ліха не возьме, гэткі цукар не размокне. Сцяпан. Каханенькая родненькая, як скажу, так і будзе. Дзве дзюркі ў носе і сканчылося. Вось толькі трэба даведацца, ці будзе, напэўна, заўтра пагода. Купіў я сёння каляндар, нейкі беларускі, як кажа крамнік. Пытаўся ў яго, ці піша аб пагодзе. Ды крамнік гаворыў мне, што аб пагодзе напісана ў ім болей, як аб чым іншым. Значыцца, паглядзім праўды. Ідзе і дастае з-за абраза календар, адкуль валіцца на зямлю фатаграфія. Паўлінка, саскочыўшы з ложка, падбягае падняць яе, але не паспявае. Падымаючы фатаграфію. А гэта што такое? Паўлінка, хочучы адабраць. Гэта моя, аддайце мне, тата. Сцяпан. Я пытаюся, хто гэта? Паўлінка. Ці ж тата не бачыце? Сцяпан са злоснай насмешкай. Ха-ха-ха, якім? Хай жа ён прападзе са ўсім, хоча рваць. Паўлінка адбірае. Паўлінка скрозь слёзы. Аддайце, татачка! Отдайте, не рвите, не здзекавайцеся над ім. Сцяпан, адпіргнуўшы ад сябе Паўлінку. Адчапіся ад мяне, гіцлёўка, я вам тут наразводжу шашняў. Стукат у сенцах, уваходзяць Пранцісь, Агата, а за імі Альжбета.
Паўлінка стаіць, патупіўшыся, глытаючы слёзы і скубе пальцамі фартух. З'ява 15. Паўлінка, Сцяпан, Альжбета, Пранцись, Агата. Пранцись. Глупство, пане добродею, я вось сюда казав собственно, нигде не поденется. Агата, дражнячи. Вось сюда, сам кобылу тудема-сюдема поставив у вас под поветкой, а шукае за плотом. Дарма толькі поўзалі і слядоў прыглядаліся. Альжбета. Ну, дзякуй Богу, што хоць найшлася. Да Сцяпана. Што ты там круціш у руках? Сцяпан, тыкаючы фатаграфію твар Альжбеце. На, любуйся, якія прэзенты атрымлівае твоя дачушка. Альжбета, закрываючы рукой твар. Чаго соваешся? Такая яна і твоя, як моя. Сцяпан. Лжэш! Каб яна была моя, то была б такая, як і я. Пранцись. Покажи, пане добродею, што гэта за птушка? Сцяпан, показваючы. На, глядзі, сваток. Павіншуй мяне з такой дачушкай і з гэтым гарэтыкам. Пранцись, разглядаючы. Гэты разумненькі, вучоны, грамацей, собственно, сорока, вось сюда. Сцяпан. Але, яким сорока? Агата да Сцяпана. Тудема-сюдема, покажите и мне, сватка. Пранцись да Агаты. Ты, пане добродею, баба, не лезь сюда с цікавым носом. Собственно, пильнуй своей спадницы и паншохов. Вось сюда. А мы суд зробім, правы і скоры. Паўлінка, падыходзячы да Альжбеты, ласкава. Мамачка, адбярыце яе ў таткі. Альжбета. Што я з ім, дзеткі, зраблю? Яшчэ біцца будзе. Сцяпан, да Пранцися. А добра, сватка, кажаш. Зробім суд. Перасуд добрым складам над гэтым гадам. А які? Пранцись. А такі, пане добродею, стражнікаў паклікаць, спраўніку данясці. Собственно, інквізітарскі суд зрабіць. По половине шась і готова. Вось сюда. Паўлінка, кідаючыся да Сцяпана і цалуючы яму руки скрозь слёзы. Татачка, отдайте! Не здзекавайцеся над ім. Я же вам нічога благога не зрабіў. Сцяпан са злосцю. Спаць пайшла, калі гэткага знайшла. Спаць! Рве фатаграфію. Паўлінка, з плачам опускаючыся на лаву. Татка, згубіць мяне хочаце, гвалтам з хаты выгнаць. Пранцись, дастаючы пляшку. А цяпер, собственно, вып'ем хаўтурнага. Вось сюда. П'е. Паўлінка, усхапіўшыся з лавы, кідаецца да Пранцися. Па кабыле сваёй пі хаўтурнага, а не па чалавеку, якога і падноскаў не варт. Вырываючы і разбіваючы аб зямлю пляшку. Вось сюда! Пранцись,
развесіўшы рукі, здзіўлены, як і ўсе. О! Заслона.